Усім прывітанне. Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі», у якой я, Маша Калеснікова, як звычайна распавядаю пра навінкі беларускай музыкі. 7 чэрвеня выйшаў трэк «Арэлі» у выкананні спявачкі Леар разам з Уладзіславам Лепяшынскім. Сёння Леар, Валерыя Суравіцкая, наша госця. Прывітанне. Прывітанне. Ну, віншую, па-першае, з прэм'еры. Дякую. Як стваралася гэтая песня? Песня стваралася супер доўга. Я не ведаю, колькі год яна ўжо ляжыць. Па-першае, гэта павінна была быць песня проста ўладзе. У яго тады быў гурт, ці ён нешта сольна спрабаваў рабіць, і у яго проста не атрымліваўся прыпеў. Мелодыя прыпеву, і ён папрасіў мяне, можа, ты можаш што-небудзь накідаць, каб я потым гэта заспяваў. Але потым апынулася так, што я прыдумала мелодыю, яна ўсім спадабалася, але калі мы дасылалі Віталію Ружкову, аўтару тэкста, маю версію, як я спяваю гэты прыпеў, ён сказаў, што, напэўна, трэба пакінуць Леру, як бы. І так будзе лепш. Ну, вось так песня стала дуэтам. Ад пачатку быў прыпеў, крыху тэкста куплетаў, але мянялі шмат яно ляжала, перараблялася вось да таго стану, якое яно ёсць зараз. Напэўна, прайшло 3 ці 4 гады ўжо, як мы пачыналі пісаць гэтую песню. Ну вось, нарэшце яна выйшла, мы ўжо нават не думалі, што яна выйдзе. Ну, шматпакутны такі трэк. Так. Ну, ты задаволеная тым, што ў выніку выйшла? Так, у прынцыпе, гэта добры трэк, ён якасна гучыць, што мяне радуе, наконец-то. Вось, у прынцыпе, ўсё круто. І таму хацелася больш водгукаў ад людзей. Пішыце каментары, ставце падабайкі, дзяліцеся гэтым трэкам, мы будзем супер рады. Вось. Ну, ты, напрыклад, сярод сваіх трэкаў яго на якое месца ставіш? Гэта складана. У мяне проста рэйтынг сваіх трэкаў, гэта першае месца, там займаюць трэкі, якіх яшчэ нідзе няма. Таму іх шмат, я не ведаю. Ну, можа, 5-й, 6-й. Слухай, ну, увогуле, у апошні час ты шмат песень прэзентавала? Так, была яшчэ адна. Ну, так. Ага. Ну, не шмат, окей. Ну, мне проста здаецца, там же і з Віталем Рыжковым гэта было яшчэ зімой, да? Ну, то бок, ідзе нейкая такая пруха зараз. Так, і яшчэ хутка, дарэчы, будзе таксама рэліз. Вось, можаце чакаць. Ты рыхтуеш альбом, ці гэта будуць проста сінглы асобныя? Як ты это ўсё сабе ўяўляеш? Альбом пакуль не рыхтую, але вельмі хацелася б за лета напісаць які-небудзь міні-альбом і паспрабаваць вось менавіта за лета запісаць яго, каб ён мог выйсці восенню. Было б супер, але планаў пакуль дакладных няма. Але будзе вось напрыканцы, напэўна, чэрвеня рэліз. Магу сказаць, што гэты трэк вы ўжо чулі. Гэта проста будзе іншая версія аднаго з маіх трэкаў. І я думаю, што гэта будзе цікава. Слухай, ну як ты сама для сябе ацэньваеш сябе тую, якая пачынала, так, і свае песні, якія толькі там былі на пачатку, ад сябе цяперашняй? Вось, што змянілася ў табе, як у творцы, як у артысткі, як у спявачцы? Думаю, што я станаўлюся прафесійнай, больш прафесійнай з кожным разам, з кожным трэкам, і гэта мяне супер радуе. Але паколькі я люблю ўсё ідэалізаваць, мне ўсё адно складана з тым, што я выпускаю, таму што мне ўсё адно штосьці не падабаецца і ніколі не будзе, напэўна, падабацца. Як і тады казалася, што вось потым будзе лепей, стала лепей, ўсё адно не падабаецца, але ладна, я спрабую з гэтым неяк справіцца. Але, ў прынцыпе, да, я станаўлюся больш прафесійнай, і гэта супер. Ну, і больш упэўненай у сваёй творчасці, у тым, што я раблю. Мне гэта падабаецца. Неяк стылістычна ты змяняешся ў плане творчасці? Ну, маю на ўвазе, там, пачынала ты, напрыклад, з больш такіх папсовых песень, так, а зараз, наадварот, там, больш, не ведаю, таго, тых стыляў, тых. Ну, як ты сваю плыню акрэсліваеш? Мне здаецца, што песні, ў прынцыпе, мае збольшага папсовыя ўсе, і будуць далей, хутчэй за ўсё, таму што я люблю папсу. Вось, але, напэўна, яшчэ з канчатковым гучаннем, менавіта нейкім унікальным сваім, я яшчэ не вызначылася, я яшчэ шукаю, спрабую штосьці новае,
але ўсё ўжо блізіцца да таго, каб мне зразумець все ж такі, як павінны гучаць мои трэкі і што гэта за стыль. Яшчэ не да канца зразумела, але ўжо хутка, я думаю, мы вызначымся. Вось ты кажаш, ты любіш папсу. Ну, ведаеш, неяк пэўны час, відаць, все ж расійская папса, беларуская папса, ну, гучалі пэўным чынам, так, і да іх было пэўнае стаўленне. Але, напрыклад, я лічу, што зараз беларуская папулярная музыка, тому што папса это ўсё ж папулярная музыка, яна вельмі моцна змянілася і ў такі вельмі станоўчы бок. Вось ты ўсё ж ідзеш па той сцежцы такой добрай беларускай папсы, правда? Я спадзяюся, што так, гэта людзі павінны казаць. Ну, але гэта твая мэта, стварыць добрую папулярную беларускую музыку. Так. Якую папсу ты яшчэ слухаеш? Што з сучаснай папсы параеш нам? Я слухаю ў асноўным замежную папсу. Вось апошнім часам мае улюбёныя выканаўцы гэта Алек Бенджамін, Фінес, брат Білі Айліш, у яго супер крутая музыка свая. Хто яшчэ? Грэсі Абрамс можна паслухаць. Шон Мендес, але давно нічога не выпускаў. Вельмі люблю Эда Шырана, просто заўсёды нумар 1 для мяне будзе. І гэта ж таксама папса. Якасная, цудоўная папса, якую можна слухаць без конца. І гэта супер. Як гэтая музыка на цябе ўплывае? Ты нешта, нейкія фішачкі адтуль все ж хочаш прыўнесці ў сваю музыку, нешта там, не ведаю, крыху ўзяць адтуль, ці ўсё ж ты як бы слухаеш, гэтым натхняешся, але ствараеш выключна сваё? Я ствараю тое, што ствараецца, то бок я ніколі мэтанакіравана не раблю штосьці падобнае. Як пішацца, так пішацца, і так, напэўна, прасцей, і для мяне, і для людзей, якія разам са мной робяць музыку. Хаця часам патрэбныя рэферэнсы, і гэта супер складана знайсці, таму што ты не разумееш, адкуль, у прынцыпе, у тваёй галаве гэта ўсё ўзялося, і што ўзяць за рэферэнс па гучанню. Гэта складана, да. Але не, менавіта вось, каб перарабляць штосьці іншае, іншую музыку, іншых выканаўцаў, я такое не рабіла, але, можа, калісьці паспрабую. Бок каверы гэта не тваё? Каверы зараз не дакладна. Хто цябе натхняе з беларускіх музыкаў? Вось каго ты зараз слухаеш? Слухаю Паліну шмат. Ну, яна просто супер крутая. Хто яшчэ не слухаў, я думаю, што няма такіх людзей, але калі вы ўсё ж такі не слухалі, абавязкова паслухайце. Нізкі супер просто. Клас, бомба. Хто яшчэ? Нават не ведаю. Не тое, каб я шмат слухала беларускай музыкі. Вэлл. Гэта супер якасна. І нові бэнд. Просто прафесіяналы. Хочацца на іх раўняцца. Гэта сапраўды крутая музыка. Ты часта ўжываеш слова прафесіяналы. Ты лічыш, вось што ў тваім ты укладаеш у гэтае слова? Што такое быць прафесійным музыкам і чаму гэта важна? Я, напэўна, да канца не змагу адказаць. Я проста не выкарыстоўваю гэта слова як знак якасці? Ну так. Гэта не нейкія дакладныя нейкія... Гэта не пункты. То бок у мяне няма нейкага спісу, дзе проста шмат пунктаў, чаму прафесіяналы, чаму не. Я просто, ну, я не ведаю прафесіяналаў, іх заўжды лёгка пачуць. Ну, калі ты слухаеш музыку, ты разумееш, што вось гэта прафесіянал, і гэта крута, гэта якасна. Вось. Ну, неяк так. Карцей, калісьці гэта назвалі фірма, да? Фірмачі. Магчыма. Зараз у цябе сесія? Так, у мяне засталося 2 дзяржаўных іспыта. О, ты ўсё? Да. Заканчваеш універсітэт, слухай, я цябе віншую, это класна. Дзякуй. Якія эмоцыі? Я просто таксама калісьці заканчвала універсітэт культуры. Што ты перажываеш зараз? Што цяперашнія студэнты перажываюць? Шчыра, збольшага ўсе стомлены і хочацца проста хутчэй ужо ўсё гэта скончыць. Няма сілаў, няма энергіі на тое, каб рабіць штосьці крутое на дзяржаўных іспытах, бо ў нас іспыт па вакале гэта канцэрт. І ўжо калі ён паблізіўся, мы зразумелі, што насамрэч ні ў кога няма сілаў проста. Ні на што. Таму як будзе, так будзе. Спадзяюся, што будзе ўсё ж такі добра. Вось.
Ну, неяк скончым мы гэты універсітэт. Ну, я табе жадаю, каб все добра і сапраўды завяршылася. Ты можаш на дзяржаўным іспыце выконваць сваю музыку? Я буду выконваць адну сваю песню. Так, і яна яшчэ не выпушчаная, але, напэўна, хутка, можа быць, мы яе таксама зарэлізім. Слухай, як увогуле вось выкладчыкі ва універсітэце культуры ставяцца да таго, што іх вучні вось як бы такія самастойныя творчыя адзінкі пішуць музыку самі, выпускаюць рэлізы, з'яўляюцца ў праграмах? Я б сказала, што насамрэч ніхто гэтага не заўважае. Ну, рэдка. То бок, ну, моя выкладчыца па вакале, так, яна часам кажа, што ну, ты малайчына, я там бачыла, типу, ўсё добра, але ніхто больш нічога як бы ніколі не казаў, і нават іншыя студэнты, якія таксама выпускаюць трэкі, ну, проста як быццам бы ніхто з выкладчыкаў не заўважае, ну, ці проста не хочуць лезці, там, штосьці казаць, не ведаю. Ну, гэта, правда, дзіўна неяк у тым плане, што як бы творчае ВНУ, правда, самарэалізуюцца студэнты, і гэта ж такі мусіць быць, каб так яно было, а тут як бы ёсць нейкая такая праграма, я так разумею, вось ты мусіш ісці па гэтай праграме, а ўсё астатняе гэта як бы нас не тычыцца. Так. Ну, І гэта сумна, тому што насамрэч сам універсітэт, ён не супер матывуе цябе рэалізавацца. Ты проста вучышся, гэта як звычайная адукацыя, хаця яна творчая, і гэта сумна, таму што так не павінна быць, гэта ўсё ж такі універсітэт культуры, і хацелася б, каб гэта было весялей, па-першае, па-другое, больш карысна, таму што калі ты потым пачынаеш выпускаць свае трэкі, штосьці рабіць, ты разумееш, што ўсё, што ты вывучыў в універсітэце, табе вось ніяк не дапамагае рэалізавацца. Але нейкія іншыя веды, правда, яны б абсалютна прыдаліся. Я маю на ўвазе, як выпускаць трэкі, правда? Так. Ну, это ж сапраўды вельмі шмат усяго, што мусіць ведаць музыка, які хоча ісці далей у жыццё. Ну, вось, у нас гэтаму не вучаць, калі што. Ты прыдумала, што будзеш рабіць пасля універсітэту? У мяне ёсць адпрацоўка. 2 гады. Гэта будзе нейкая музычная школа ці дом культуры? На жаль, так. Музычная школа не тое, каб мне вельмі хацелася выкладаць зараз. Ну, мне чамусьці падаецца, што гэта проста не маё, мяне гэта плохо. Але неяк прыйдзецца з гэтым мірыцца 2 гады, напэўна. У цябе няма такога досведу выкладання? Зусім я ніколі не спрабавала. Ну, слухай, ну, да мяне сюды прыходзілі дзяўчаты, якія выкладаюць зараз таксама пасля нейкіх музычных навучальных устаноў, ну, і яны кажуць, што это круто. Так што я думаю, што гэты досвед таксама зробіць сваю справу, і пасля гэтых 2 гадоў ты будзеш, ну, прынамсі, з больш такімі стальнымі нервамі. Да, ну, можа быць. Можа быць, гэта будзе чымсьці карысна для маёй псіхікі. Хаця б так. Ну, але у плане далейшага твайго шляху артысткі, што ты думаеш будзе? Ты уяўляеш сябе праз 5 гадоў? Леар праз 5 гадоў? Складана. Я не думала пра гэта. Ну, можа, крыху думала, але не хочацца як бы распавядаць. Ну, 5 гадоў шмат, не ведаю. Ну, вось зараз хацелася б рэальна проста нейкі міні-альбом. Было б супер. І які-небудзь канцэрт, прэзентацыю альбома. Можа быць, восенню гэта сапраўды адбудзецца. Я была б супер рада, напэўна. Вось, таму што мне ж ніколі яшчэ не было такіх сольных канцэртаў, ні кватэрнікаў, нічога. Таму хацелася б вельмі. Не было сапраўды ніводнага сольнага канцэрту? Не, не было. Слухай, а просто мне падаецца, што ты так часта неяк у інфармацыйнай прасторы мільгаеш, што ты ўжо ўсё гэта ўжо і прайшла. Ну, былі нейкія онлайн-выступы, кшталт бяспечнага лайву, але вось такого менавіта жывой публікай, каб гэта толькі мой канцэрт, і мы яго робім ад пачатку і да канца, такога яшчэ не было. Мне хочацца паспрабаваць. Хочацца штосьці прыдумаць, неяк здзівіць, таму, спадзяюся, гэта будзе. Ну, я табе жадаю, каб гэта адбылося. Дзякуй. Дзякуй таксама, што завітала.
Я нагадаю, што у музычнай рубрыцы такого вы не чулі госця Леар Валерыя Суравіцкая. Яна прэзентуе свае трэкі, у тым ліку новыя, якія выйшлі зусім нядаўна. Стояли орели, и до гэтых арэляў мы заўсёды ляцелі, і тады да блоку падкідвала нашыя целы. Мы скакали далей за нашыя цені, так высока і далёка глядзелі, і згубіць адчуванне палёту не хацелі. Мама, прийде час, перестанем мы, перебесимся, станем сталыми. А пакуль, калі ласка, адстань ад мяне, я ще поживу гістарнямі. Мама, прийде час, перестанем мы, перебесимся, станем сталыми. А пакуль, в 16 под конец заспели ты орели, и сердце взлетали в очи, у темры горели, и тремтели от дотыка наши телы, и в обнимке спрятались за наши тени. Мы небыто в облаке летели, и згубить адчуванне палёту не хотели. Мама, прийде час, перестанем мы, перебесимся, станем сталыми. А пакуль, калі ласка, адстань ад мяне, я ще поживу гістарнямі. Мама, прийде час, перестанем мы, перебесимся, станем сталыми. А пакуль, калі ласка, адстань ад мяне, я ще поживу гістарнямі. Скрипять на ветры старые орели, при похиленном древе с размытым кораннем. Час проходить одвечно и долиною теням. Як ніколи раней мы сказать бы хотели. Мама, прийде час, перестанем мы, перебесимся, станем сталыми. А пакуль, калі ласка, адстань ад мяне, я ще поживу гістарнямі. Мама, прийде час, перестанем мы, перебесимся, станем сталыми. А пакуль, твой диссонанс, моя спроба
нас ніколи горший твой дисонанс. Але як же пригожа гучу мінори, ноч гэта лепшы час. Але не ўратаваць нам апошні наш вечар, ноч гэта лепшы час. А я плакала, быццам бы страціла нешта. Ты чуеш рухі там, гэта апошні танец. Не вальс, але ёсць шанец. Мы з табой у адным стане. Не вальс, але ж кранае рухі там апошні танец. Не вальс, але ёсць шанец. Мы з табой у адным стане. Не вальс, але ж кранае все таемные частки души. Успаміны ды лепшыя моманты побач з намі калісьці былі. Людзі, якіх мы аддалі на роспач, зноў з гэтай лірыкі мы складзем свае сумныя лепшыя трэкі. Хай не шэдэўры, але кранальныя словы, кранальныя рэчы. Ты чуеш рухі там, гэта апошні танец. Не вальс, але ёсць шанец. Мы з табой у адным стане. Не вальс, але ж кранае рухі там апошні танец. Не вальс, але ёсць шанец. Мы з табой у адным стане. Не вальс, але ж кранае наізноўку і хай. Не знайду пад коўдрай спакой. Уночі буду тихо спяваць, каб не бянтэжыць дзесьці сон твой. Кранае наізноўку і хай. Не знайду пад коўдрай спакой. Уночі буду тихо спяваць, каб не бянтэжыць сон твой. Ты чуеш рухі там, ёсць шанец. Мы с тобой в одном стане. Кранае. Ты чуеш рухі там, гэта апошні танец. Не вальс, але ёсць шанец. Мы з табой у адным стане. Не вальс, але ж кранае рухі там апошні танец. Не вальс, але ёсць шанец. Мы з табой у адным стане. Не вальс, але ж кранае рухі там апошні танец. Не вальс, але ёсць шанец. Мы з табой у адным стане. Не вальс, але ж кранае. Больш не ратую цябе ад дэпрэсіі, не моя мэта. Тут больш не з'яўляйся, цябе не існуе. А потым бяжыш, спатыкаешся, ты моя, не сыходзь болей. А сэрца коле, ад болю коле, не сыходзь болей. Сэрца коле ад болю, а сэрца коле, ад болю коле, не сыходзь болей. Сэрца коле ад болю, коле ад болю. Колькі каштуюць стасункі, твоя любимая пяшчота, а потым бале
чапляцца за звычкі, застану трывогі глядзець на іншых, губіць стасункі таму, што цісне, ды як завісне. Нельга заўсёды чапляцца за звычкі, застану трывогі глядзець на іншых, губіць стасункі таму, што цісне, ды як завісне. А сэрца коле, ад болю коле, не сыходзь болей. Сэрца коле ад болю, а сэрца коле, ад болю коле, не сыходзь болей. Сэрца коле ад болю, коле ад болю, коле ад болю, не сыходзь болей. Серце коле ад болю. Колькі каштуюць стасункі, нервы да цыгарэты. Я больш не ратую цябе ад дэпрэсіі, не моя мэта.